Олеся, Касю чакаць будзем? Што ты, нас гледачы чакаюць. Будзе не вельмі ветліва, калі і мы спознімся з прывітаннем. Тады давай распачынаць добры ранак самі. Добрага ранку, сябры! Прывітанне! Жадаем усім цудоўнага настрою! А мы з Лесікам паспрабуем зрабіць усё, каб вам не захацелася пераключаць тэлевізары на другі канал. Іў, вы чаму без мяне праграму пачалі? Прывітанне, Касячка! Ой, добрага ранку! А ты на гадзіннік глядзела? Роўна 7 гадзін прабіла, мы ў эфіры! Кася, а ты дзе затрымалася? Заплечнікі выбірала. Я ўпершыню бачу, каб хтосьці адразу з двума заплечнікамі хадзіў. Я такога ніколі не бачыла. Просто мяне ў паход запрасілі. Як цудоўна, Касечка. А ў мяне нічога цудоўнага не атрымліваецца. Я не магу выбраць, які заплечнік з сабой узяць. А што тут выбіраць? Бяры той, які больш зручны. Ой, Варачка, а ты мне што параіш? Кася, бяры той, які табе самой больш падабаецца. А мне два адразу падабаюцца. Адзін да колеру маіх вачэй падыходзіць, а другі да маёй новай куртачкі. Можа, параіцца з гледачамі? Што яны падкажуць? І праўда. Сябры, які рукзачок вам падабаецца? Вось гэты ці гэты? Вось гэты ці вось гэта? Меркаванні нашых паважаных экспертаў гледачоў разышліся. І праўда. Палова выбірае гэты, а другая палова вось гэты. Што ж мне рабіць? Кася, калі ты не хочаш слухаць мяне, Лесіка, і не хочаш браць больш зручны заплечнік, тады бяры адразу два. О, так і зраблю! Толькі мне дапамагаць спатрэбіцца. Навошта? Як навошта? Цяжкія заплечнікі цягнуць. Лесік, ты якраз падыдзь. Вось яшчэ, у мяне справ навуковых многа. А давайте пойдзем у паход разам. Адзін аднаму дапамагаць будзем. Варачка, ты цудоўна прыдумала. Толькі спачатку трэба здаць экзамен падарожніка. А такі ёсць? Вядома. Давайте мультфільм паглядзім, а пасля я буду прымаць у вас экзамен. Ой. Усе гатовы да экзамена? Лесік, задавай свае пытанні. Уявіце, што вы прыйшлі ў лес і згубіліся. Ой, ты навошта нас пужаеш? Я не пужаю, я папярэджваю. Кася, не хвалюся, лічы, што мы згубіліся разам. Добра, лічыце, што вы ў лесе разам, зайшлі ў самы гушчар і вам вельмі страшна. Ой, Лесі, хутчэй задавай пытанне. А пытанне маё такое. Як знайсці дарогу дадому, калі ты згубіўся ў лесе? Сябры, вы таксама ўдзельнічаеце. Адказвайце, калі ласка, Лесік. У мяне ёсць адказ. У лесе я дастану свой прыгожы тэлефончык і пазваню табе, Лесічак. Раскажу, каля якога дрэва я стаю, а ты прыбяжыш і выратуеш мяне. Кася, у лесе сувязь можа быць дрэнна, і дазваніцца не заўсёды атрымаецца. Вара, а які ў цябе адказ? Я лічу, што трэба уважліва прыслухацца. Дзе чуецца чыгунка ці шумяць машына, у той бок і трэба рухацца. Там абавязкова будуць людзі. Малайчына Варвара! А цяпер, дзяўчынкі, адкажыце, якая прылада дапаможа знайсці правільны накірунак у падарожжы? А прасцей пытання не мог прыдумаць. Усе, нават самыя маленькія гледачы, адкажуць, што гэта компас. І ўсе добра ведаюць, што адна стрэлка заўсёды паказвае на поўнач, а другая на поўдзень. Правільна. А зараз такое пытанне. Калі вы прыйшлі з поўдня, назад трэба вяртацца ў які бок? Як у які? З поўдня прыйшлі, на поўдзень не вяртаемся, а як па-іншаму? У вас такі ж адказ. Чуем, што гледачы даюць другі адказ. Як другі? Калі мы прыйшлі з поўдня, вяртацца нам трэба на поўнач. І праўда. А калі мы ідзем у паход на захад, вяртацца мы будзем у супрацьлеглы бок, на ўсход. А можна і я задам сваё пытанне? Вядома, Варачка, задавай. А як без компаса зразумець, дзе ў лесе поўнач, а дзе поўдзень? Ох,
Гледачы добра ранка гэта выдатна ведаюць і таму гучна падказваюць. Яны гавораць, што бакі свету можна вызначыць па галінках дрэва. Дзе галінкі больш доўгія, там поўдзень. І яшчэ неабходна ўважліва прыгледзіцца до мурашніка. Больш пакаты схіл мурашы звычайна робяць з паўднёвага боку. А яшчэ можна прыгледзіцца да вялікага пня. І на што? Я на яго лепш адразу ўскочу і пачну спяваць і танцаваць. Дзе? У гушчары? А што? Спачатку песню праспяваю. І згубілася! І згубілася! А пасля пачну на дапамогу клікаць. Ау! Ау! Вось. У паходзе можаш і спяваць на вялікім пні, быццам на сцэне. А калі ты згубіўся, уважліва глядзі, з якога боку на пні мох. Гэта значыць, што з гэтага боку поўнач. Ой, ну так многа правілаў! У іх заблытацца можна. А каб у лесе не губляцца, лепш заўсёды трымацца дарослых і ніколі не сваволіць. Бо лес свавольнікаў не любіць. Лесік, адкажы, мы з тваім экзаменам справіліся? Справіліся! З дапамогай гледачоў! Тады давай нам узнагароду! Калі ласка, мультфільм! Ну вось! Я падрыхтавала для вас пытанне. Адкажыце, у якой куртачцы лепш за ўсё адпраўляцца ў паход дзецям? Я б выбраў сінюю ці карычневую, каб мяне было не заўважна. Ці самую цёмную, таму што я не люблю яркія колеры, я ж не дзяўчынка. Ну, твой адказ зразумела. А ты што выбераш, Кася? Я дома самую яскравую, жоўтенькую, быццам сонейка. Не, я оранжевую, быццам апельсінчык. Вара, і хто з нас даў правільны адказ? Кася. Вось. Гэта яшчэ чаму? Таму што дзецям у паход лепш абіраць вопратку яскравых колераў. Так яны будуць больш заўважныя ў лесе. Вось. Ой, і чаму я раней пра гэта не падумаў? Так што, лесік, не ты адзін разумніка можаш лічыцца. Кася нават больш ведае. Табе проста пашанцавала. Я нават без падказак са складаным пытаннем справілася. Вось. Разумнікі мае, спыніце, калі ласка, спрэчку. А я таксама хачу задаць пытанне для нашых гледачоў. А мы з Варварай таксама можам удзельнічаць? Можаце. Слухайце уважліва маё пытанне. Успомніце, калі ласка, казкі, у якіх герой адправіўся ў лес і згубіўся. А калі гэта будзе галоўная гераіня? О, таксама падыходзіць. Адказ у лісце дасылаць? Адказ я папрашу намаляваць. І яшчэ падумайце, якія памылкі зрабілі героі ў лесе і чаму яны згубіліся. О, цяпер самы час нагадаць адрас, па якім малюнкі адпраўляць. 220-114, горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Дабраранак». Ці можаце скарыстацца нашым электронным адрасам. Яго вы бачыце зараз на экране. А я ўжо ведаю, якую казку намалюю. Не раскрывай сакрэт, потым мы наладзім вялікую казачную выставу. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Давайте. А зараз самы час праверыць нашы школьныя сумкі і заплечнікі, паправіць прычоскі і ісці на заняткі. Каму трэба дарогу пераходзіць, будьце вельмі уважлівымі. Ідзіце толькі на зялёны колер светлафора. І не забывайцеся глядзець спачатку ў левы бок, а потым у правы. І толькі калі ўсе машыны спыняцца, можна пераходзіць. І не забудзьцеся добрую шапку на вушы нацягнуць, каб у прыгожыя вясновыя дні не захварэць. Добрага усім дня і цудоўнага настрою! І не забудзьцеся, што мы сустрэнемся заўтра зранку у нашым дабраранку!